Добрый дзень усім добрым людзям. Нават не ведаў, што калісьці пабачу ID4 з фаркопам. Дастаткова рэдкая рэч, дастаткова рэдка. А вот тут, калі ласка, амерыканец, у яго ёсць прыстасаванне, каб соединіць фаркоп. Як зроблен фаркоп у ID4 з Амерыкі. Вось тут под квадрат, каб можна было прымаць тое-сёе. Тут выразаны такі адмысловы бампер, незвычайны бампер. Так, і тут бачыце, якая фішка, прыгажуня. Нешта там нават мне не зразумела. О, гэта ж моя мара, каб сабе таксама зрабіць такі фаркоп. Зараз пагляджу, што робіцца ў звычайнай ID4 без фаркопу. А вось звычайная ID4 без фаркопу. Тут нічога такога цікавага няма. І каб зрабіць, альбо трэба цалкам гэту ніжнюю накладку змяняць, і зразумела, што электрыка яшчэ. Усім усяго найлепшага.